У Спасо-Преображенском храме Гомеля у день памяти Петра и Феуронии традиционно ладится свято. В этом году прихожанам пошастило поклониться иконе с мощами святых, шлюбный союз яких лишится узором христианской семьи. Перед початком боской литургии отбылась урочистая встреча святыни. Великая колькость людей с верой и надеей на допомогу у створении семьи, у переодолении семейных проблем, народжении и выховании детей проникливо зверталась до Петра и Феуронии на протягу усяго дня, покуль икона с шастицей мощов знаходилась у храме. У гэты ж святочны дзень інфармацыйныя буклеты нагадалі прыхаджанам аб тысячагоддзі з таго моманту, калі пайшоў з жыцця святы роўнаапостальны вялікі князь Уладзімір, які прынёс свет хрыстовай веры нашым продкам. Шырокае святкаванне дня сям'і, любові і вернасці разгарнулася на тэрыторыі храма. Усіх прысутных павіншаваў настаяцель храма протаірэй Алег Кастрама, а шматдзетным сем'ям падарыў сімвал свята – букеты рамонкаў. Святочны настрой стварала канцэртная праграма ад дзяцей і дарослых. Мне понравилось, как выступали цыплята и как они поймали червяка. У гэты дзень тут кожны змог знайсці занятак па душы. Дзяўчаты праводзілі майстар-класы па вышыўцы. Хлопцы дэманстравалі ўменне разьбы па дрэве. Неабыякавыя да вырабаў з бісеру і музычных інструментаў з гліны мелі магчымасць іх набыць. А яшчэ можна было навучыцца збіраць сапраўдную кальчугу і нават паспрабаваць нешта выкаваць. Гасцінныя ж гаспадыні частавалі смачнай гарбатай. Замечательный праздник, замечательная организация праздника. Хочу поздравить гомельчан с этим праздником, пожелать терпения, любви, благополучия всем семьям. Любите друг друга, цените. Символ свята у гэты дзень быў на твары кожнага дзіцяці у прамым сэнсе слова. Дзяўчаты з маладзёжнай суполкі храма малявалі рамонкі усім жадаючым. Забаўляў дзяцей вясёлы хадуліст Аляксей. Дарослых чакаў сапраўдны іспыт. Падчас віктарыны вядучыя высвятлялі, наколькі мужы і жонкі ведаюць адзін аднаго. Пераможцы атрымалі падарункі. Дыплом настаяцель храма уручыў і пераможцам конкурсу на лепшае сямейнае фота. Свята ў чарговы раз пацвердзіла. Агульнае мы – залог сямейнага поспеху. Это чудесный день, когда можно почувствовать именно ту семейную любовь. И в этот день хочется пожелать всем любви, верности, и чтобы семьи были крепкими, неразлучными, и для них был рай в шалаше. Светлана Князева, Сергей Лукашук, телерадиокомпания.